Беларуская мова з ліхтарыкам. Новы год па-беларуску. Што такое Новы год? Гэта прыгожая ялінка, падарункі, панчохі на каміне, салодкае печыва, пернікавая хатка, шчырыя ўсмешкі, сняжынкі на далоні, феерверкі і рознакаляровыя цацкі. А як упрыгожвалі навагоднія ялінкі ў даўнія часы? Раней замест шароў на галінкі вешалі розныя прысмакі: яблыкі, фігуркі з цеста, арэхі, цукеркі. Іх можна было здымаць з іглінак і есці. Таксама пушыстыя дрэўцы прыбіралі папяровымі кветкамі, шышкамі, яечнымі шкарлупінамі. А як называецца гэтая цацка для ялінкі? Гэта вершаліна. Глядзі, якая прыгожая ялінка атрымалася. Прачытай навагоднія словы. Націсні на паўзу. Давай прачытаем разам. Ялінка, цацкі, печыва, падарункі, вершаліна, панчоха, хатка, сняжынка, феерверк. А зараз злучы словы з малюнкамі. Малайчына. Як ты любіш сустракаць Новы год? Актыўна ці спакойна? Весела ці сумна? Гучна ці ціха? Што ты любіш рабіць у навагоднюю ноч? Запускаць феерверкі? Запальваць бенгальскія агні? Ласавацца прысмакамі? Глядзець навагоднія фільмы? Гуляць у вясёлыя гульні? Гуляць у снежкі з сябрамі? Дарыць і атрымліваць падарункі? А можа, проста спаць? Раскажы, што ты любіш рабіць у навагоднюю ноч? Навагоднія зычэнні. Прачытай і выберы зычэнні для сваёй сям'і і сяброў. Хай Новы год прынясе здароўе, шчасце, усмешкі, вясёлыя прыгоды, вандроўкі, новыя ўражанні, спатканні з роднымі. З Новым годам, сябры! Беларуская мова з ліхтарыкам.